Журналісты тэлерадыёкампаніі «Гомель» прынялі ўдзел у 5-й выязной сесіі творчай майстэрні тэлежурналістаў і блогераў Расіі і Беларусі «Друзья сябры». Гасцей прымаў горад Гродна. У составе дэлегацыі прадстаўнікі тэлеканала «Расія-24», тэлерадыёкампаніі Екатерынбурга і Калінінграда, а таксама рэгіянальных беларускіх ТРК. У праграме сустрэча з кіраўніцтвам вобласці і наведванне гродзенскай студыі тэлебачання, майстры-класы і дыскусіі на прафесійныя темы. У мінулым годзе міжнародныя форумы журналістаў і блогераў прымалі расійскія гарады – Вялікі Наўгарад, Екатерынбург і Уфа. Як плануецца наступным беларускім прыпынкам для ўдзельнікаў клуба «Друзья-сябры» стануць Полацк і Наваполацк.